Вы кожны дзень ядзіце сродак для мыцця посуду, таму што пасля мыцця на талерках і шклянках можа заставацца тонкая нябачная плёнка хіміі. Даследаванні паказваюць, што нават пасля апаласквання на посудзе застаецца да 0,1% мыйнага сродку. Справа ў тым, што ў іх ёсць павярхоўна-актыўныя рэчывы, якія выдатна раствараюць тлушч, але могуць прыляпляцца да паверхні посуду. І калі мы ядзім з такіх талерак кожны дзень, мікрадозы хіміі трапляюць у арганізм рэгулярна. Што з гэтым можна зрабіць? Выкарыстоўвайце мінімум сродку. Часта хапае 1-2 кропель, а не вялікай порцыі, як у рэкламе. Старанна апаласквайце посуд. Эксперты раяць трымаць кожную талерку пад праточнай вадой каля 30 секунд. Мыйце ў цёплай вадзе. Яна лепш змывае і тлушч, і рэшткі мыйнага сродку. І звяртайце ўвагу на экасродкі. У іх часта выкарыстоўваюцца менш агрэсіўныя павярхоўна-актыўныя рэчывы. Гэта простыя звычкі, але яны могуць зменшыць колькасць бытавой хіміі, якая трапляе ў ваш арганізм.